Вітаю, гэта Тимофей і 94-й эпізод падкасту. Сёння вы пачуеце пра апошнія навіны з каметы 3I Atlas ці пра касмічны карабель іншапланетнікаў, пра тое, што на месяцы зноў загрукатала, і мы разбярэмся, што за сейсмічная актыўнасць там адбываецца. Пра тое, як гіганцкі старшып рыхтуецца да новага старту, а завяршым мы размовай пра падзею пачатка верасня, а менавіта пра крывавы месяц, які афарбуецца ў чырвоны колер на больш чым гадзіну і які можна будзе ўбачыць на тэрыторыі Беларусі. У апошняе дзесяцігоддзя астраномы назіралі ўжо 3 міжзоркавыя аб'екты, якія праляцелі праз нашу сонечную сістэму. Гэта загадкавы Оumuamua ў 2017 годзе, міжзоркавая камета Барысаў у 2019 і цяпер 3I Atlas адкрыты сёлета ў ліпені. І ён, паводле назіранняў, таксама з'яўляецца каметай, бо пры набліжэнні да Сонца пачаў актыўна выпускаць вадзяную пару. І не, гэта ўсё яшчэ не касмічны карабель іншапланетнікаў, як многія любяць пажартаваць. З'яўленне гэтых аб'ектаў выклікала велізарную цікавасць. Адкуль яны прылятаюць, куды накіроўваюцца і што могуць расказаць пра іншыя планетныя сістэмы. Бо астэроіды і каметы – гэта рэшткі матэрыялу, з якога ўтварыліся планеты. А значыць, вывучаючы міжзоркавыя аб'екты, мы атрымліваем магчымасць зазірнуць у іншыя зоркавыя сістэмы, нават не адпраўляючы туды місій. У нядаўнім даследаванні навукоўцы пралічылі траекторыі ўсіх 3 міжзоркавых вандроўнікаў. Іх вынікі паказалі, аб'екты прыйшлі з розных рэгіёнаў дыска нашай галактыкі і маюць узрост ад 1 да некалькіх мільярдаў гадоў. Апошні з іх, 3I Atlas, самы стары, прыкладна 4,6 мільярда гадоў, паходзіць ён з тоўстага дыска млечнага шляху, дзе жывуць самыя старыя зоркі. 1I Oumuamua значна маладзейшы, каля 1 мільярда гадоў. Ён паходзіць з тонкага дыска, дзе зоркі яшчэ актыўна ўтвараюцца. Ну і 2I Барысаў займае сярэднюю пазіцыю. Яго ўзрост каля 1,7 мільярда гадоў і таксама ён паходзіць з тонкага дыска нашай галактыкі. Такім чынам, міжзоркавыя аб'екты выкідваюцца з планетных сістэм на працягу ўсёй гісторыі галактыкі, а не толькі з маладых сістэм. Разуменне паходжання такіх аб'ектаў дазваляе лепш інтэрпрэтаваць іх хімічны і фізічны склад. Калі, напрыклад, 3I Atlas прыйшоў з старой зоркавай папуляцыі, то яго эвалюцыя магла быць зусім іншай, чым у маладзейшых аб'ектаў. Гісторыя ж з апошняй каметай 3I Atlas мае яшчэ адзін вельмі цікавы аспект. Гэты міжзоркавы госць прыцягнуў асаблівую ўвагу апошнія месяцы, бо аказаўся вельмі актыўным у выдзяленні вады. Амаль усе каметы маюць ваду, якая пры награванні пераўтвараецца ў пару і стварае характэрны хвост. Але Атлас паводзіць сябе зусім нетыпова. Ён быў адкрыты на адлегласці каля 6 астранамічных адзінак, а ўжо праз месяц, калі набліжаўся да 3,5 астранамічных адзінак, яго ўжо пачалі назіраць з дапамогай ультрафіялетавага тэлескопа Зямлі. І вось што здзівіла астраномаў. Яны выявілі моцны сігнал ад OH-групаў, гэта прамы паказчык вады, але не выявілі тыповы сігнал цыянагену. Ён звычайна бачны ў каметах і змяшчае вуглярод і азот, які шырока распаўсюджаны ў міжзоркавым асяроддзі млечнага шляху і вонкавых галактыках. Ён гуляе важную ролю ў міжзоркавай хіміі. І ўсё гэта можа сведчыць пра тое, што склад 3I Atlas істотна адрозніваецца ад камет нашай сонечнай сістэмы. Паводле падлікаў, каля 20% паверхні гэтай каметы актыўна выпрацоўвае ваду. Для параўнання, у большасці камет гэта толькі 3-5%. І, магчыма, гэта першы візіт каметы Атлас да зоркі, і таму яна выкідвае ваду ў такіх колькасцях. Даследчыкі прапануюць дзве гіпотэзы. Калі па праходжання перыгелія, самай блізкай кропкі да Сонца, вада захаваецца на высокім узроўні і не будзе шмат іншых газаў, гэта сведчыць пра паходжанне сістэмы з нізкім утрыманнем металаў.
Калі ж вады стане менш, а іншых газаў больш, магчыма, Атлас прыйшоў з сістэмы з высокім утрыманнем металаў, падобнай да той, адкуль быў другі міжзоркавы аб'ект Барысаў. У любым выпадку за каметай 3I Atlas цяпер пільна сочаць і навукоўцы, і грамадскасць. Яна адкрывае новыя магчымасці для разумення не толькі свайго паходжання, але і ў цэлым працэсаў, якія фарміруюць разнастойнасць планетных сістэм у галактыцы. Так што гісторыя толькі пачынаецца, і хто ведае, можа, наступная камета прынясе нам яшчэ больш сюрпрызаў. Наш месяц – гэта не толькі прыгожае святло ў начным небе, але і сапраўдны сейсмічны сусед. Ён мае доўгую гісторыю землятрусаў, або назовём іх месяцатрусамі, і новае даследаванне паказвае, што гэтыя падзеі могуць стаць сур'ёзнай праблемай для бяспекі будучых пастаянных базаў на месяцы. Навукоўцы вывучылі участак уздоўж разлому Лі-Лінкальна ў даліне Таурус-Літроў, дзе ў 1972 годзе высадзіліся астранаўты Апалон-17. І ў выніку навукоўцы прыйшлі да высновы, што глобальнае распаўсюджванне маладых разломаў, такіх як разлом Лі-Лінкальна, іх патэнцыял быць актыўнымі і магчымасць утварэння новых у выніку сціскання месяца, што ўсё гэта трэба будзе ўлічваць пры выбары месцаў для будаўніцтва пастаянных баз. Асноўная частка працы грунтуецца на сведчаннях месяцатрусаў за апошнія 90 мільёнаў гадоў, якія часткова пацверджаныя матэрыяламі, сабранымі яшчэ астранаўтамі. Абвалы скал і зрухі паверхні – гэта маўклівыя сведкі таго, што нават немоцны землятрус здольны перасунуць месячныя пароды. Іншымі словамі, наш месяц усё яшчэ геалагічна актыўны. Дык чаму ж адбываецца гэтыя месяцатрусы? На зямлі мы прывыклі да землятрусаў. Штодня іх адбываецца ў сярэднім ад 100 да 150, хоць большасць з іх мы не адчуваем. Пліты рухаюцца, вулканы трапочаць, і ўсё гэта пераўтвараецца ў падземныя штуршкі. І мы ведаем славутыя месцы гэтай сейсмічнай турыстыкі. Разлом Сан-Андрэас у Каліфорніі, кальцо агню ў Ціхім акіяне ці часткі паўднёва-ўсходняй Азіі. Але ж на месяцы іншая гісторыя. Там асноўныя прычыны месяцатрусаў – гэта прыліўныя сілы ад зямлі і паступовае сцісканне месяца. Зямля цягне месяц сваёй гравітацыяй, і гэта стварае глыбокія месяцатрусы. Але павярхоўныя месяцатрусы адбываюцца з-за таго, што месяц паволі астывае і змяншае свой дыяметр. Дарэчы, з моманту свайго нараджэння ён схуднеў прыкладна на 100 метраў у дыяметры. Уявіце сабе, месяц усё жыццё сядзеў на касмічнай дыеце і вось мінус 100 метраў. Ёсць і іншыя дробныя прычыны для месяцатрусаў. Гэта удар метэарытаў ці рэзкія перапады тэмператур. Прыблізна 2-3 мільярда гадоў таму ўнутры месяца яшчэ бурліла магма. І гэта прывяло да ўтварэння вялікіх раўнін, якія мы сёння бачым як цёмныя плямы, якія мы называем морамі на месяцы. Але ж часам наш натуральны спадарожнік працягваў астываць і сціскацца, утвараючы разломы. Навукоўцы вывучылі пароды і дадзеныя з місіі Апалон-17 і прыйшлі да адназначнай высновы. На месяцы тысячы маладых разломаў, якія ўтвараюцца з-за пастаянных месяцатрусаў. Ну і што ж гэта значыць для будучых баз? Калі місіі будуць такія кароткія, як, напрыклад, місіі Апалон, дзе астранаўты былі на месяцы толькі 2 тыдні, то рызыка ў такім выпадку мінімальная. Але калі мы гаворым пра пастаянныя базы, сітуацыя змяняецца. Калі б астранаўты знаходзіліся на паверхні месяца толькі дзень, то гэта было б вельмі няшчаснае супадзенне, каб трапіць на сур'ёзны месяцатрус. Але калі база працуе 10 гадоў, гэта ўжо 3650 дзён. Шанец сутыкнуцца з небяспечным месяцатрусам вырастае да 1 з 5500. Гэта як выйграць у касмічную латарэю, але ж усё ж такі не вельмі бяспечна. Тут справа не толькі ў жылле на нашым натуральным спадарожнікі, бо ЗША, Кітай і Расія плануюць будаваць на месяцы ядзерныя электрастанцыі. Яны здольныя забяспечыць энергетыкай любыя базы, але і рызыка для іх яшчэ большая.
Вось менавіта таму прама цяпер навукоўцы займаюцца сейсмалогіяй месяца, вывучаюць як даўнія, так і больш свежыя месяцатрусы. Гэта дапаможа знайсці найбольш бяспечныя месцы для будавання будучых базаў, станцый і энергетычных комплексаў. Месяц выглядае ціхім, але насамрэч ён яшчэ той нервовы сусед. І калі чалавецтва плануе жыць там доўга, трэба будзе ўлічваць не толькі зорны від з акна, але і магчымыя касмічныя падземныя штуршкі. Кампанія SpaceX атрымала дазвол на новы запуск сваёй суперцяжкой ракеты Starship. І ўжо 24 жніўня нас чакае 10-й выпрабавальны палёт гэтай сістэмы. Акно запуску адкрыецца ў 6:30 вечара па цэнтральным часе ЗША ці ноччу 25 жніўня з 2:30 до 3:30 ночы па беларускім часе. І ўсё гэта пакуль на момант запісу падкаста 22 жніўня. Варта памятаць, што графік у такіх місіях вельмі дынамічны. Сачыце за навінамі ў сацыяльных сетках падкаста. Як заўсёды, трансляцыю можна будзе паглядзець у жывым эфіры праз сайт кампаніі SpaceX або ў Твіттары. Нагадаю, што Starship у сваёй новай мадыфікацыі Block 2 большы за папярэдні і мае большую грузападымальнасць. Але пра надзейнасць пакуль гаварыць складана. Першыя два палёты закончыліся амаль аднолькава, а ракета развалілася ў небе над Карыбскім морам. У траўні Starship здолеў дабрацца да этапу выключэння рухавікоў, але не змог разгарнуць 8 сімулятараў спадарожнікаў Starlink і страціў кантроль праз уцечку паліва. Super Heavy таксама паказаў сябе не вельмі добра. Ён быў знішчаны падчас фінальнага тармазнога запуску рухавікоў над Мексіканскім залівам, або, як любяць называць у SpaceX, амерыканскім залівам. У чэрвені яшчэ адзін Starship падчас выпрабаванняў на зямлі літаральна зрабіў фейерверк-шоу і пашкодзіў стартавую пляцоўку. 15 жніўня SpaceX афіцыйна абвясціла, што расследаванне завершана. Прычыны няўдачы Starship у траўні гэта паломка дыфузара ў сістэме надуву асноўнага паліўнага баку, прычына праблем з бустарам Super Heavy перавышэння нагрузак на канструкцыю, асабліва ў зоне паліўных трубаправодаў падчас эксперыменту з павялічаным вуглом уваходу пры пасадкі. Аварыйны ж выбух у чэрвені адбыўся праз пашкоджанне кампазітнага бака высокага ціску ў ацеку карыснай нагрузкі. Ён разбурыўся, пашкодзіў паліўныя бакі і ўсё скончылось выбухам. І пасля ўсіх гэтых высноў SpaceX унесла змены ў абсталяванне і працэдуры, каб павысіць надзейнасць. Цяпер пагаворым пра самае галоўнае, пра запуск 25 жніўня. На 10-м выпрабаванні будзе праверана мноства эксперыментаў. Што тычыцца Super Heavy, то пасля аддзялення ад Starship бустер зробіць фліп-манёўр, які ўжо быў паспяхова прадэманстраваны ў 9-м палёце. А потым ужо будзе праводзіцца новы эксперымент з пасадкай. Спецыяльна адзін з 3 цэнтральных рухавікоў будзе выключаны, каб паглядзець, ці зможа бустер прызямліцца. Напрыканцы ён будзе спускацца ўжо толькі на 2 цэнтральных рухавіках і нават паспрабуе ўвайсці ў рэжым поўнага завісання над акіянам, перш чым адключыцца і ўпасці ў Мексіканскі заліў. Ну што ж, калі не атрымаецца прызямленне, заўсёды можна сказаць, што так было і запланавана. І гэтым разам без спробы пасадкі на стартавую вежу. Далей ідзе Starship. Ён павінен выпусціць 8 сімулятараў спадарожнікаў Starlink, якія пасля згараць у атмасферы. Запланаваны паўторны запуск аднаго рухавіка Raptor у космасе, асаблівая ўвага будзе да цеплавой абароны. Частку керамічных плітак знялі, каб праверыць уразлівыя зоны пры ўваходзе ў атмасферы. Пратэстуюць таксама некалькі металічных варыянтаў плітак, у тым ліку з актыўным астуджэннем. На корпус даўсталявалі спецыяльныя кранштэйны для будучай сістэмы захопу. Яны будуць правераны і будзе праверана іх цеплатрываласць і механічная стойкасць. Акрамя таго, адзін з участкаў плітак зрабілі больш згладжаным і з нахілам, каб пазбегнуць лакальных гарачых кропак, якія раней назіраліся нават пры трансляцыі. Гэтая місія спецыяльна запраектавана так, каб стварыць максімальную нагрузку на заднія закрылкі Starship час уваходу ў атмасферу.
Кожны палёт прыносіць новыя дадзеныя для распрацоўкі наступных мадыфікацый. А пакуль блок 2 праходзіць выпрабаванні і даволі такі непаспяхова, кампанія ўжо працуе над блок 3. Ёсць надзея, што яго запуск адбудзецца яшчэ да канца гэтага года. Астраномы з дапамогай касмічнага тэлескопа Джеймс Вэб знайшлі новы натуральны спадарожнік каля ледзяной планеты Уран. Ён мае дыяметр усяго каля 10 кіламетраў і атрымаў часовае імя S2025 Yuvan. Ён настолькі маленькі, што застаўся нябачным нават для касмічнага апарата Voyager 2, які ў 1986 годзе праляцеў міма Урана. Не заўважылі яго і іншыя тэлескопы. Але моцныя вочы Джеймса Вэба зрабілі сваю працу. Каманда навукоўцаў зрабіла 10 экспазіцый па 40 хвілін з дапамогай камеры Джеймса Вэба, каб адсачыць гэты невялікі аб'ект. І вынік ёсць. Цяпер агульная колькасць вядомых спадарожнікаў Урана дасягнула 29. S2025 Yuvan знаходзіцца прыкладна ў 56 тысячах кіламетрах ад цэнтра планеты. Для параўнання, наш месяц абарочваецца вакол Зямлі на сярэдняй адлегласці амаль 384 тысячы кіламетраў. Невялікі спадарожнік робіць круг вакол Урана па амаль ідэальна кругавой арбіце, што сведчыць, што ён хутчэй за ўсё сфармаваўся менавіта на гэтым месцы. Новы натуральны спадарожнік круціцца побач з групай малых спадарожнікаў, якія знаходзяцца ўнутры арбіт іншых вялікіх ураніянскіх спадарожнікаў. Дарэчы, 27 з 29 спадарожнікаў Урана названы ў гонар персанажаў Шекспіра. Так што цалкам магчыма, што новы аб'ект атрымае сваю тэатральную назву, калі Міжнародны астранамічны саюз яе зацвердзіць. Навукоўцы адзначаюць, што гэтае адкрыццё яшчэ раз пацверджвае рэвалюцыйныя магчымасці Джеймса Вэба. Але разам з тым яно паказвае на Уран і яго складаную сістэму спадарожнікаў і кольцаў, пра якую, на жаль, мы ведаем далёка не ўсё. Ніводная іншая планета не мае столькі малых унутраных спадарожнікаў, як Уран. І іх складанае ўзаемадзеянне з кольцамі намякае на хаатычную гісторыю, якая размывае мяжу паміж сістэмай кольцаў і сістэмай спадарожнікаў. Больш затое новы натуральны спадарожнік яшчэ меншы і слабейшы за ўсе раней вядомыя унутраныя спадарожнікі. Гэта значыць, што хутчэй за ўсё вакол Урана ёсць яшчэ больш дробныя аб'екты, якія пакуль хаваюцца ад нашых прыбораў. Уран мае 13 кольцаў, падзеленых на унутраную сістэму і 2 вонкавыя. У адрозненні ад Юпітера і Сатурна, кольцы Урана зроблены з вельмі цёмнага матэрыялу, таму назіраць іх вельмі складана. Яго 14 унутраных спадарожнікаў круціцца паміж гэтымі кольцамі, некаторыя з іх нават дапамагаюць падтрымліваць форму кольцаў. Дарэчы, Voyager 2 стаў першым і пакуль адзіным апаратам, які наведаў Уран. Гэта было ў студзені 1986 года. Тады астраномы ведалі ўсяго пра 5 спадарожнікаў планеты. Цяпер магчымасці Джеймса Вэба адкрываюць нам новыя гарызонты ў вывучэнні далёкіх суседзяў сонечнай сістэмы. У ноч 7 на 8 верасня нас чакае сапраўдны касмічны спектакль, поўнае месячнае зацьменне, якое яшчэ называюць крывавым месяцам. На цэлых 82 хвіліны наш спадарожнік афарбуецца ў чырвоны колер. Месяц падчас зацьмення здаецца чырвоным з-за таго, што сонечнае святло, праходзячы праз атмасферу нашай планеты, рассейваюцца і ў першую чаргу да месяца даходзяць чырвоныя прамяні. І ка ўсяму, падчас месячнага зацьмення месяц знаходзіцца ў цені Зямлі, але не цалкам пазбаўлены святла. Частка сонечнага святла, пераломленага нашай атмасферай, усё роўна дасягае месяца, надаючы яму чырванаватае адценне. І ўявіце сабе, мільярды людзей па ўсім свеце змогуць убачыць гэтае дзіва хаця б часткова. У тым ліку і жыхары Беларусі і Еўропы, хоць месяц спачатку будзе пад гарызонтам. Але к поўнай фазе зацьмення месяц ужо ўзыдзе над гарызонтам. І гэта фаза поўнага зацьмення пачнецца з 20:30 і працягнецца да 21 гадзіны 52 хвілін па беларускім часе. Жыхары паўночнай і паўднёвай Амерыкі застануцца
без шоу. Там поўнай фазы не будзе відаць зусім. Карацей, калі вы жывяце ў Амерыцы, то убачыце максімум фоткі ў інстаграме. Паводле разлікаў, каля 7 мільярдаў чалавек, гэта значыць 88% насельніцтва зямлі пабачыць хаця б частку зацьмення. І прыкладна 6,27 мільярдаў, то бок 77% усіх людзей на планеце змогуць назіраць яго ад пачатку да канца. Найбольш уражлівая частка – гэта поўная фаза, калі месяц афарбоўваецца ў чырвоны. Яна працягнецца 1 гадзіну, 22 хвіліны і 3 секунды. Нагадаю, што яна пачнецца ў 20:30 і скончыцца ў 21:52 па мінскім часе. Хочаце паглядзець, як гэта выглядае ў вашай краіне ці горадзе, то спецыяльна для вас я пакіну спасылку на інтэрактыўную мапу, на якой можна паглядзець, як гэта будзе выглядаць нават з вашай вуліцы. Але ж гэта яшчэ не ўсё. У тую ж ноч побач з крывавым месяцам вы заўважыце яркую жоўтую зорку. Насамрэч гэта не зорка, а сам Сатурн. Бліжэй за ўсё ён будзе да месяца 8 верасня у 8:10 па мінскім часе, на адлегласці каля 3,5 градусаў. Але не трэба чакаць менавіта гэтага моманту. Сатурн будзе побач усю ноч. Уявіце сабе, вы можете сказаць вашым сябрам: глядзіце, гэта не проста крывавы месяц, а яшчэ і Сатурн побач з ім. Гэта ўсе навіны і падзеі разам, пра якія я хацеў распавесці ў гэтым эпізодзе падкаста. На вокладцы гэтага выпуску метэоры з Персеід. І хоць метэоры рухаюцца па прамых траекторыях, на здымку яны выглядаюць крыху выгнутымі, і гэта аптычны эфект шырокавугольнага аб'ектыва. Усе гэтыя светлыя сляды можна працягнуць да адной кропкі на небе, радыянта, які знаходзіцца каля сузор'я Персея ледзь вышэй за верхнюю частку кадра. На здымку таксама бачная цэнтральная паласа нашай галактыкі, якая амаль вертыкальна перасякае цэнтр фота. Аўтар здымку Джош Дюрі. Вялікі дзякуй усім маім патронам і тым, хто ўжо падтрымаў падкаст. Дзякуючы вам я магу рабіць якасныя выпускі і дзяліцца космасам з вамі кожныя 2 тыдні. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, далучайцеся да супольнасці на Patreon ці проста пачастуйце мяне кубачкам кавы праз Buy Me Coffee. Вашая падтрымка сапраўды натхняе і дапамагае рухацца далей. Пачуемся праз 2 тыдні.